Беларусь прыбыў патрыярх Кірыл, кіраўнік расейскай праваслаўнай царквы. Ён возьме ўдзел у святкаванні 900годдзя спаса эўфрасініўскага жаночага манастыра ў Полацку. Што азначае гэты візіт? І чаму менавіта зараз? Патрыярху Кірылу, у прынцыпе, больш няма куды паехаць. Таму Беларусь гэта такая бяспечнае замежжа. Ніхто не будзе пратэставаць супраць ягонага прыезду, ніхто не будзе там крычаць «Кірыл забойца». Тлумачыць тэалагіня, прадстаўніца аб'яднання «Хрысціянская візія» Наталья Васілевіч. Беларуская праваслаўная царква ўваходзіць у склад РПЦ, але ў адрозненне ад Масквы адкрыта вайну не падтрымлівае. Няма такіх гучных акцыяў, няма там збору грошай на дапамогу арміі. Няма вось гэтай такой прапаганды. Тым не менш, царква ў Беларусі перажывае крызіс. Людзі сыходзяць. Прычыны – эміграцыя, пандэмія каранавірусу, палітычныя рэпрэсіі пасля 2020 году і падтрымка вайны расейскай праваслаўнай царквой. Паводле хрысціянскай візіі, з 2020 году ў Беларусі пад рэпрэсіі трапілі 89 святароў. Гэта сведчыць, што нават рэлігійнае жыццё ў краіне не абароненае ад палітычнага ціску. На гэтым фоне візіт патрыярха Кірыла можа мець не толькі духоўны, але і палітычны сэнс, мяркуе Наталья Васілевіч. Лукашенка надалей спадзяецца на візіт папы рымскага, але галоўным стоп-фактарам застаецца менавіта патрыярх Кірыл.